Шаноўныя слухачы, у эфіры Радыё Тэатр Плюс. Прапануем вашай увазе першую частку радыёспектакля «Камбрыг» паводле кнігі ўспамінаў вядомага партызанскага камандзіра Дзмітрыя Цябута «Праз агонь». Аўтар інсцэніроўкі Іван Кісялёў, рэжысёр-пастаноўшчык Сяргей Гавенка, рэдактар Уладзімір Дзюба. Запіс 1989 года. У ролі камбрыга Цябута народны артыст СССР Віктар Тарасаў. Прапануем вашай увазе радыёспектакль «Камбрыг», створаны паводле кнігі ўспамінаў вядомага партызанскага камандзіра Дзмітрыя Цябута «Праз агонь». Аўтары інсцэніроўкі Іван Кісялёў і Міхаіл Пацёмкін. Рэжысёр-пастаноўшчык Сяргей Гавенка, гукарэжысёры Людміла Латушкіна і Валерый Бяляеў, гукааператары Таццяна Сідарава і Соф'я Бязлюдава, рэдактар Уладзімір Дзюба. Дзеючыя асобы і выканаўцы. Цябут, камбрыг, народны артыст СССР Віктар Тарасаў. Кухто, артыст Анатоль Жук. Лемза, артыст Аляксандр Падабед. Гарбуноў, артыст Уладзімір Кінкамінскі. Дзерваедаў, артыст Мікалай Кірычэнка. Кузьменка, артыст Генадзь Давыдзька. Антончык, артыст Юрый Кухаронак. Бацька Цябута, народны артыст БССР Павел Кармунін. Маці Цябута, народная артыстка СССР Стэфанія Станюта. Валя Аўдзеева, разведчыца, артыстка Галіна Кухальская. Буракоў, сувязны, народны артыст БССР Генадзь Гарбук. Пугачоў, артыст Ігар Лапцінскі. Нямецкі афіцэр, артыст Юрый Авер'янаў. Першы паліцэйскі, артыст Вячаслаў Галуза, другі паліцэйскі, артыст Уладзімір Корпусь. Лабоха, народны артыст БССР Генадзь Аўсяннікаў. Дзенясёнак, артыст Аляксандр Уладамірскі, Ермалаеў, артыст Сяргей Журавель, голас жанчыны, народная артыстка БССР Марыя Захарэвіч, голас байца, артыст Аляксандр Лабуш. У астатніх ролях заняты артысты мінскіх тэатраў. Слухайце першую частку радыёспектакля «Камбрыг». Я, грамадзянін Саюза Савецкіх Сацыялістычных Рэспублік, верны сын гераічнага беларускага народа, прысягаю, што не пашкадую ні сіл, ні самого жыцця для справы вызвалення майго народа ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў і катаў, і не складу зброі да таго часу, пакуль родная беларуская зямля не будзе ачышчана ад нямецка-фашысцкай нечысці. Ад Масквы да лініі фронту мы ехалі на аўтамашынах. Усюды былі бачны сляды вайны, разораныя сёлы і гарады, пакарабачаная фашысцкая тэхніка валялася па абочынах дарог, як сведчанне разгрому захопнікаў у бітве пад Масквой. Лінія фронту ў чэрвені 42-го года на гэтым напрамку утрымлівалася нашымі войскамі, і наступальных аперацый не вялося, ішлі так званыя баі мясцовага значэння. Да лініі фронту на тэрыторыі Смаленскай вобласці мы прыбылі познім вечарам. Недзе зусім блізка, у кустах, чуліся спевы птушак, і як зарніцы прачэрчвалі неба на гарызонце далёкія ўспышкі гарматных стрэл. У ноч з 14 на 15 з дапамогай ваеннай разведкі Мы перайшлі лінію фронту. Перад намі стаіць задача прайсці па тылах фашысцкіх захопнікаў больш як 800 кіламетраў. Ідзём вось ужо пятыя суткі. Ззаду засталася лінія фронту. Учора на досвідку яшчэ чулі далёкую артылерыйскую кананаду, а сёння яна змясцілася ўлева, у бок Віцебска. Гэта ўжо тыл. Пятую ноч не спім. Адпачываем днём, а начны час для марша па бязлесных раёнах. У лесе ідзём і днём, высылаючы галоўны дазор і баявую ахову. Сёння ўначы павінны падысці да чыгункі Віцебск-Полацк. Спачатку пяройдзем яе, а потым шасейку і будзем фарсіраваць заходнюю Дзвіну. Адтуль, разведаўшы абстаноўку, даложым па рацыі аб прыбыцці атрада ва ўказанае месца. Сашко, кухто да мяне? Ёсць! Кухто да камандзіра! Наперадзе чыгунка, Дмітрий Васильевич, аховы няма. На пераездзе былі? Не былі, але там спакойна. Аддзяленне Кузьменкі разведае ўсё падрабязна. Яно хутка вернецца. А вось і Лемза. Ну, дык як, Владимир Антонович, будем форсировать? Калі ёсць там ахова, дык незначна. Нядрэнна было б разведку і за жалезку паслаць. Дмитрий Васильевич, няхай бы хлопцы паглядзелі, як там на шасейцы. А вось і разведка вяртаецца. Так. Хлопцы, бліжэй падыходзьце, хутенька, хутенька. Дакладвайце, Кузьменка. Так, праезд Тоболь ахоўваецца паліцыяй і немцамі. Пабудаваны бункер і дзве кулямётныя вышкі. Выходзіць, што... Праскочым. Ударым знянацку і праскочым. Бо інакшага шляху няма. Мы прайшлі ўлева ад пераезда. З абозам будзе цяжкавата. Так, а калі ўзяць управа? Там таксама не лепш глядзелі. Дарогі няма. Значыць, толькі праз пераезд. Да не хвалюйцеся вы, таварыш камісар. Ударым як след і пройдзем. Я клянуся строга і няўхільна выконваць загады сваіх камандзіраў і начальнікаў, строга захоўваць вайсковую дысцыпліну і ваенную тайну. Я клянуся за спаленыя гарады і вёскі, за кроў і смерць нашых жонак і дзяцей, бацькоў і мацерак, за гвалт і здзекі з майго народа жорстка помсціць ворагу і няспынна, не спыняючыся ні перад чым, заўсёды і ўсюды смела, рашуча, дзёрзка і бязлітасна знішчаць нямецкіх акупантаў. Дмитрий Васильевич! Дмитрий Васильевич, шлях на пераезд свободны. У час атаки на бункер забито 5 немцев. Наши все целые. Товарищ командир, Кузьменку поранило. Ты, браток, потерпи. Потерпи. Зараз пераправімся праз Дзвіну. Пойдзем у лясы. Пабудуем зямлянкі. Потерпи, браток. Я тебе мигом на ноги поставлю. Мы яшчэ немцам прыкурыць дадзім. Ну что, можно пачынаць пераправу. На дарозе разабралі невялікі масток, а ў кустах знайшлі лодку. Вось і цудоўна. Адпраўляйце на ёй раненага Кузьменку разам з аддзяленнем Гіржота. Военфельдшера Антончика таксама з імі. Таварыш камандзір, дазвольце застацца тут. Мала што можа яшчэ здарыцца. Добра, кухто. Кіруйце групай. Ёсць. Ці паспеем пераправіцца да світання, Дмитрий Васильевич? Павінны. Стаю на ўзлеску. Над галавой таямніча шуміць старая елка, ствол яе шэры і шурпаты. Кратаю рукамі разагрэтую ад сонца кару, удыхаю востры прыемны пах смалы, гляджу ў народную вёску. Углядаюся так уважліва, што міжволі пачынаюць міргаць павекі. У вачах пачынае рабацець, у роце сухая горыч трывогі. Доўгія кашлатыя лапы елкі хаваюць мяне, а ўсё сяло як на далоні. Яно за ручаём, быццам схавалася за пыльную лістоту дрэў. Над зелянінай садоў віднеюцца белыя коміны. Ні душы наўкола. Быццам вымерла сяло. І ціха, ні адзінага гуку. Крайнюю хату каля самага ручая амаль не відаць. Яе засланяюць яблыні. Але я бачу яе ўсю, ад блакітных аканіц да шырокіх дзвярэй з тоўстых сасновых дошак. Гэта бацькоўскі дом. Тут я нарадзіўся, адсюль пайшоў вучыцца ў горад, сюды прыязджаў на летнія канікулы. Бывала, кожны раз маці сустракала мяне ля ваколіцы, вяла дамоў, і пакуль мы ішлі ціхай сельскай вуліцай, паспявала пераказаць мне ўсе вясковыя навіны. Сёння мяне ніхто не сустракае, не госцем, а партызанам прыйшоў я сюды. Прыйшоў са зброяй у руках, і хоць сяло роднае, увайсці туды завідна, пакуль не маю права. Бачу чалавека, таварыш камандзір. Дзе? Вунь там, злева ад узлеску. А ну дай бінокль. Дзе, пакажы. Да вунь, вунь, вунь. Ой. Бацька? Бацька, гэта ж мой бацька. Жывы. Бяжым да яго. А калі засада? Да якая там да д'ябла засада? Ён на венікі галлё рэзаў. Бачыш, якую бярэму цягне Вунь? Валечка, паклічце яго. Так, зараз. Я пайду без аўтамата. Як вашага бацьку завуць? Васіль Васільевіч. Ёсць, запомніла. Давай. Батя. Батя. Гэта я. Не пазнаеш? Дима, сынок. Батя. Няўжо гэта ты? І бачу, я не веру. Гэта ж ты, правда? Правда, бацька, правда. Ой, радость якая. Ты жывы. Як бачыш, жывы. Да што ты, батя, не пазнаеш? Пазнаю, сынок. Да толькі схуднеў ты вельмі. І амуніцыяй гэтай са зброяй ты не звыкла мне. Цяпер кожны са зброяй. Вайна. Я, ну, канешне. Толькі раней са зброяй ні разу сябе не бачыў. На паляванні як цябе, бывала, не зацягнеш. Увесь час кніжкі да паперы. Сядай, батя, ты сядай. Вось так. Ну, як у селе? Фашысты блізка? Не, зараз няма. Бывае, што прыязджаюць сюды, рабуюць, забіраюць зерне, жывёлу. Праўда, доўга не затрымліваюцца, баяцца вас, партызан. А мама як? Здаровая? Хочацца пабачыць яе. Я магу схадзіць. Мяне там ніхто не ведае. Знайду Ганну Васільеўну і прывяду сюды. Да не, я сам пайду. Не так прыцягне увагу. Пайшоў за галлём, вось і прынясу назад. Ты ж сядзі, чакай нас. Буду, я буду чакаць. Толькі не затрымлівайся там, добра? Вось ужо маці ўзрадуецца. Такая радасць, божачка. Родненькі. Ой, ведаеш, мне сон быў, сынок. Галубок у шыбу стук ды стук, прачнулася. А голуба таго няма. Гэта ветер аканіцамі бразгае. Ой, я тут і падумала, што сынок мусіць прыб'ецца. Ты еш, сынок, еш. Я ем. Ой, нават і пачаставаць добрым няма чым. Бацька, Ау. дзе твая тая пасудзіна? Налівай. Зараз. Ой, абрабавалі нас начыста. Спярша немцы былі, потым паліцаі. Кожны раз, як наляцяць, давай па хатах шастаць. Ды табе шмацця таго шкада. Чаго? Нам яшчэ пашанцавала. А вось у Карпінічах і Семянцах усіх пастралялі і ўсё спалілі. А мы вось жывыя, і Дзіма жывы. Гэта ж якая радасць. Я ўсё хачу спытаць у цябе, сынок. Клікаў ты мяне ці не? Калі? А калі я ў лес ішоў з венікамі, здалося, клічаш, нават спыніўся, потам абдало. Ясна чуў твой голас, спыніўся, слухаю, не падалося. Далей іду, і тут гэтая дзяўчына падбегла. Не паверыў. Цяпер, ведаеш, верыць не ўсякаму можна. А ты дзе быў, Дзімачка, гэты час, а? Нават вестачкі ад цябе не было. Гаварылі, што нібыта ў Полацку цябе бачылі, у палоне. Бацька хадзіў, ды не знайшоў. Вось і хлябец, сынок. Ты его с собой возьми. У лесе что будешь есть. Да ёсць у нас хлеб, баця. Не голодныя мы. А хто яго вам напячэ? Воўк хіба? А у нашага воўка крылы ёсць. Ён лятае. А, зразумеў. Дык дзе ж ты быў, а? Раскажы нам, а? Гляджу на цябе ваенны, а ты ж ніколі не быў ваенным. Мы партызаны, мама. Усе роўна армія. Дзіма, а ты чуў, як войска наша немцаў на Обалі пакалашмаціла? Гэтымі днямі яны ім падсыпалі. Дзе, кажаш, баця? На Обалі. Гавораць, цэлая армія дэсанту. Немцы па іх спрабавалі стрэльнуць, але нашы ім як дадуць з танкаў, гармат, куды немец, куды што, сіла ішла. Ды ўжо. Дык гэта, відаць, вы і былі там? Мы, баця, мы. А як жа танкі вы праз Дзвіну пераправілі? Рэчка ж не малая, танку не прайсці. Танку? Ну? Да у нас іх і не было. Як не было? Ну, не было. Немцаў мы, праўда, крыху паціснулі, але танкаў не было, гэта я табе праўду гавару. Чуеш, Ганна? Кажуць, не было? І праўда? Навошта мне ведаць, як яны танкі праз Дзвіну пераправілі? І колькі іх было танкаў тых? Ваенная тайна? Да не было танкаў, баця. Былі. Народ гаворыць, што былі танкі, а ты гаворыш, што не былі. Да я не злуюся, таму што тайна. Цяжкават аўтамат, каб лягчэй што, дык я у цябе такую гармату папрасіў. Прыйдуць немцы, а я б іх і пачаставаў. Да хопіць і без цябе. Баця, сілы ў нас дастаткова. Да я і сам бачу, не ўтрымацца цяпер яму тут. Хутка свабодна ўздыхнем. Аслабаніцца зямля, дзякуй Богу. Канчаецца першая дэкада нашага партызанскага жыцця на левым беразе заходняй Дзвіны. З кожным днём расце колькасць праведзеных атрадам баявых аперацый. У дзённіку баявых дзеянняў атрада з'явіліся першыя лаканічныя запісы. Узарваны мост на большаку ветра на Полоцк. Группа партизан под командованием Кухто организовала засаду на шоссейной дороге Полоцк-Ушачи. Забито 8, поранено 15 фашистов. Спалены мост на шасейнай дарозе Полацк-Фарынава. Группа подрывников пустила под отхон воинский эшелон противника. Разбитый паровоз и 17 вагонов. Товарищ Кебут, радиограмма. Давайте. Отраду Тябута перакрыць у бліжэйшыя дні рух на участку чыгункі Полацк-Ветрына, разбурыць палатно, прывесці у непраезны стан грунтовыя дарогі Полацк-Ветрына, Ветрына-Ушачы, знішчаць склады, абозы, транспарт. Так. Горбунова, Лемзу, Дервоедова и Кухто терминова до меня. Есть? Товарищи, прошу вас усіх подвести до карты. Вось. Все вы ведаеце про загад военсовета. Что скажет командир разведки товарищ Горбунов? Твои прапановы, Михаил Михайлович? Ну, я так думаю, трэба узарваць мост. Гэта ясна, але які? Які мост? Калі б карта могла сказаць, дзе паставіць фашысту узмоцненую засаду, дзе не замініраваны падыходы да мастоў. Где можно пройти скрытно, без рызыкі, без магчымых страт? Пасля апошняй нашай дыверсіі каля Ветрана масты ў лясных масівах узмоцнена ахоўваюцца. Падыходы да іх замініраваны. Вось именно таму я думаю, што найбольш паспяхова мы ўзарвём ось гэты чыгуначны мост паблізу Полацка. Не падыходзіць. Поле, адкрытае месца, не кусточка. Всё прастрэльваецца. У выніку чаго адыходзіць будзе вельмі цяжка. Я не думаю. Поле, вядома, поле, але вельмі няроўнае. Вот нізіны, упадзіны. Група Варковскага ўжо была там, праверыла ўсе падыходы. Жыхары вёскі Кеты паведамілі, што нізіна ля самага ручая замініравана. А што калі вот можна зайсці прама па палатну? Цудоўная ідэя. Так, два кулямёты паставім тут. Яны прыкрыюць адыход падрыўнікоў. Калі не ўдасца зняць ахову, завяжецца невыгадны для нас бой. Добра. На шашу ў раёне Ушач павядзе групу Кухто. Есть павесці групу. З аддзяленнем, узмоцненым двума кулямётамі, пойдзе Дервоедов. Ёсць пайсці з кулямётамі. Твоя задача разбурыць мост для мястэчка Варонічы і разведаць сістэму ўмацавання фашысцкага гарнізона. Тут яшчэ трэба далей глядзець, таварышы. Потым мы зможам абстраляць гэты участак, каб не даць магчымасці немцам весці работы па аднаўленню моста. Так. Клянуся ўсімі шляхамі і сродкамі актыўна дапамагаць Чырвонай арміі, паўсюдна знішчаць фашысцкіх катаў і тым самым садзейнічаць хутчэйшаму і канчатковаму разгрому крывавага фашызму. Таварышы, на парадку нашага партыйнага бюро адно пытанне. Аб'яднанне ўсіх камуністаў і камсамольцаў Ветрынскага раёна і партызанскіх груп. Слова камандзіру партызанскага атрада «Мсцівец» Дмитрию Васильевичу Тябуту. Першачарговай задачай па аб'яднанні ўсіх партызанскіх груп трэба лічыць падрыхтоўку раённага партыйнага сходу і ў бліжэйшыя 2-3 дні абвясціць аб ім усіх камуністаў. Але як? Хто можа хутка, а галоўнае, не выклікаючы асаблівых падазрэнняў, абысці сёлы, пабыць у гарнізонах ворага? Я думаю, гэта можа зрабіць Павел Апанасавіч Буракоў. Старшыня райплана быў, ён і мясцовасць ведае, і людзей. Частку вёсак трэба даручыць яму, думаю, выканае. Так. Зразумела. Ну а чаму мы спыняемся толькі на кандыдатуры Буракова? Таму што ён добра ведае людзей. І людзі яго ведаюць. Зараз гэта вельмі важна. Я гатовы паручыцца галавой: Буракоў выканае заданне. Na ja, Walter. Ich weiß es nicht, ich kann es nicht wissen. Wer das Geheimnis verrät, wird erschossen, ja. Oh. Wer ist das? Halt! Wohin? Куды? Ну? Это вы, пан офицер, это меня? Я это по-немецку не разумею. Ай, du Schmarotzer, verfluchter. Куды? Verstehst? Куды идешь? Verstehst du? Ja. Ну. Я. У сяло іду. Во, у гэтае во, што на гары. Во, бачыце? Навошта табе у гэта сяло, а? Хлеба, мабыць, дадуць, пан офицер. Ага, дома дзеткі, жонка. Сам я ж інвалід. Інвалід? Ага. Зараз мы паглядзім, які ты інвалід. Du bist Jude. Ну? Я? Яўрэй? Что? Распранайся хутка. Schneller. А навошта, пан офицер? Я ж інвалід, па хлеб іду. Есці дзеткам трэба. Schneller. Распранайся. Да партызанаў ідзеш. Што ў мяшку? Ну, выкладывай. Да нічога тут не ён пусты. На зерне мяшэчак, во. Шукайце, нічога ў мяне няма. Так, паказвай нагу. Хутка, чаго кульгаеш? Нагу. А, у турме бальшавікі білі. Бальшавікі? Ага, нагу зламалі. Я цяпер вось інвалід. Шукаю хлеба, пан офицер. А жыву каля Ветрана. Ветрана? Ага, бургамістр Пятроўскі мяне ведае. О, Пятроўскі, я. Во, у мяне і аўсвайс. Так. О. Ага. Gut. Ага. У парадку. О. А партызанаў ты тут бачыў, не? Не, не бачыў. Не бачыў. Нават і не чуў. Іх, пэўна, няма. Гавораць толькі. А ніхто ні разу ў нашых краях і не бачыў іх. Ну, добра. Ага. Хорошо, gut. А, о, дзякую. Всё роўна мы іх усіх вылавім. Усіх да аднаго. Лавіць, лавіць, лавіць. О. Давай, давай, хутка апранайся. Я? О. І давай, ідзі. Ідзі, шукай свой хлеб. Шукай свой хлеб, Іван. Кто там? Свае, Дмитрий Сергеевич. Бураков я. Что? Хіба не пазнаў? Чаму не пазнаў? Заходзь, знаёмыя былі. А калі знаёмыя, так можа і прысесці прапануеш, а? Сядай. Месца хапае. Ой, дзякую. У дарозе горача. Ды і на Торжцы немцы затрымалі. Думаў, што і не выкручуся. Ну, хваліся, як жывеш, гаспадар? Да жыву вось. Нядрэнна жыву. Ага. Нядрэнна, кажаш. А кашуля падраная. Што, новая улада не дае другой, а? Што вы хочаце? Гаварыце адкрыта. Ну, вось, гэта ўжо размова слушная. А час траціць мне нельга. Далей трэба ісці. Ну, давай за стол. О, ад гарбаткі не адмоўлюся. Ну так, слухай і запамінай. У гэтую суботу райком партыі склікае сход камуністаў нашага Ветранскага раёна. Вот. Такая пастанова бюро. А не правакацыя гэта? Навокал жа чужыя. Ну, правільна, чужыя. Але ж ёсць і свае. Іх і трэба сабраць у адну звязку. Вось гэтым і будзем займацца. З'явішся з партыйным білетам. Ну, што ты мне так глядзіш? Незразумела пастанова? Так гэта праўда? Тьфу ты! Вядома. Сход роўна ўсім. Вот на ўзлеску па дарозе на Рыбокі. Там цябе сустрэне сувязны. Пароль запомні. Ён на суботу такі. Як да хутра Рэпішчы выйсці? Адказ. Вы правільна ідзеце. Так. Ага. Значыцца, пачынаем барацьбу. Працягваем. Яна пачалася ўжо даўно. Я чуў, партызаны ёсць, а дзе яны, ніяк не мог знайсці. І сувязі з былымі таварышамі страчаны. Дома бываю мала, хаваюся ў лесе, таму што паліцаі кожны дзень сноў даюць. Нічога, нічога, хутка ударым так, што пакоцяцца фашысты. А ты, Пугачоў, між іншым, даверлівы. А? На слова мне паверыў. А можа, не Буракоў да цябе прыйшоў, а Бобік заляцеў, а? Ну, А? дудкі. Чаго? Ні адзін паліцай Бобікам сябе не называе. Нават жартам. Ох, не любяць яны гэтай янушкі. У Туроўлі адна старая, калі яны у яе кабана бралі, сказала ім так, дык яны, ведаеш, пальнулі ў яе з карабіна ў упор. Звяр'ё. Вот таму і патрэбна асцярожнасць. Ведаю, ведаю. Ты мяне зразумей правільна. Даверлівым быць нельга. Я вось скажу табе шчыра. Гавару з табой, а ў душы нешта скрабе. Сваім жа, сваім давяраць трэба. А? Ай, ну добра, мне яшчэ ў Туроўлю ісці. А дзень не стаіць на месцы. Бывай. Бывай. Да сустрэчы. Будзь здароў. Стой! Стой, кажу! Хто такі? Ну, чаго маўчыш? Чаго маўчыш? Што, хочаш атрымаць аплявуху? Ого! Ты толькі глянь, Папкоў. А. Якая птушка да нас завітала. Я ж табе гавару. Яны гэтыя птушкі, такія вось альхоўнікі любяць. Да ты ясна мне гавары, хто ён? Партызан? Ды не просты партызан, а начальнік райплана быў да вайны. Начальнік райплана. Былы. Чаго? Былы, кажу, начальнік. А зараз у мяне ёсць другое заданне. Якое такое заданне? Заданне жандармерыі з Полацка. А вось мы табе зараз дамо заданне. Сам шэф тут з намі. Ты яму растлумачыш сваё заданне. Круці яму рукі. Ціха, ціха. Падковы, абшукаць яго трэба. Ну, шукайце, шукайце. Ага. Пропуск. Слухай, больш нічога няма. Да я праверу. Ну, глядзі. Не можа быць, каб нічога не было. Гэтыя дакументы умеюць хаваць. Ты чаго лыбішся? Давай дакументы. Так трэба зняць боты. Мы табе зараз галаву здымем. Маўчаць! Як размаўляеш з афіцэрам СД! Ты морда! А ну здымі боты! Ну! Ты давай пасведчанне. Не давай, а давайце! Мне так належыць гаварыць. Альбо ў полі вы хутка забываецеся, чаму вас вучылі, ну? Ну, да не гэты бот, не гэты, левы трэба, ну! Ну! Гадина! Пяском у вочы, паскуда! Стой! Стой! Страляць буду! Кто тут? Стой! Свои. Кто свои? Стреляю! Иван Антонович. Ой, это я, Бураков. Павел Апанасович. Вось так сустрэча. О, лупить гада, а? Ну и лупите теперь у белый свет, як у копейку. Я вам свою колечку подкинул, а вы там разбирайтесь. Ты что, был там? Ага, по лесе ходил. Карабин у мяне тут з восені схаваны, так вось я і ўзяў яго. А тут, чую, страляюць. Я ў гэты час на ўзлеску быў. Бачу, чалавек бяжыць, а за ім двое паліцаяў імчаць. Ну, я тут не ўтрымаўся, прыцэліўся. Раз, адзін гатовы, другі збавіў хуткасць, ды наўцёкі. Но, думаю, будешь помнить партызана грамадзянскай войны. Каб не ты со сваім карабінам, ляжаў бы ўжо гэты заяц на поле. Пазнаў мяне адзін. Ага, і ў алешніку на дарозе схапілі, ты вось бачыш. Я нічога, выкруціўся. Пашчасціла, адным словам. Не, у такіх выпадках на шчасце не вельмі спадзявайся. Галаву трэба мець. Так, галаву. Ага. Вот, бачыш, галаву збярог, а сам босы. Падарыў боты тым гадам. Нічога. Галоўнае, галава цэлая, а боты будуць. Іван Лабоха, прадстаўнік блока беспартыйных. Іван! Дзіўна, хто гэта табе дазволіў на сходзе быць? Ён жа у нас толькі для членаў партыі. А я і ёсць член партыі. Якой жа гэта партыі? Як? Партызанскай. Товарищи, тихо. Прымаем рашэнне. За 5 дзён усе камуністы, якія жывуць на нелегальным становішчы ў вёсках, павінны падабраць надзейных людзей і разам з імі прыйсці ў партызанскі атрад. А калі я 10 подберу? Ну, можна і 10, Дмитрий Сергеевич. Со зброей, со зброей. Зброя ў нас будзе. Мы яе самі здабудзем. Частка ў нас ёсць, а астатняе будзе праз некалькі дзён. Вось гэта добра. Таварышы, мы на гэта і арыентуем пакуль усіх вас. Трэба здабываць зброю на месцы. Хутка наладзім рэгулярную сувязь з вялікай зямлёй. Вось тады будзе ўсё неабходнае, а пакуль пытанне ставім толькі так. Товарищ командир, дозвольте звернуться. Что такое? Меня радыст послал. Што, радыёграма? Радыёграма. Давайте. У ноч на 6 жніўня будзе самалёт. Пасадку не гарантуем, груз, магчыма, скінем. Дмитрий Васильевич, а можа, самалёт заблудзіўся? Да не, не мог. Кастры гарэлі ярка. І зніжаўся ён, я ж бачыў. А што, калі гэта не наш? Не, такое не павінна быць. Не мог самалёт з курса збіцца. А можа, у лётчыкаў ёсць яшчэ адно заданне? Але часу шмат прайшло. Можна не толькі паспець скінуць груз, але узняцца зноў. Ветрык невялікі, вось і аднесла парашут у бок. Шукаць трэба. Вось вы, кухто, і ўзначаліце групу пошуку. Ужо днее, паспець бы. Ёсць. Хуценька. Ну, як, таварыш Кухто, знайшлі? Так точно, таварыш камандзір. Ну, а дзе ж былі парашуты? Ды зусім недалёка ад аэрадрома, у лесе. Калі б мы адразу пачалі ад кастроў шукаць, даўно знайшлі б. Цяпер жыве. Камандзір, паказвай. Не прападзем. Трэба ж самой Масквы. Пачастун. Цішэй, таварышы, цішэй. Зараз будзем цюкі распакоўваць. Антончик, глядзіце, гэта вам медыкаменты. Дзякуй. Ух ты, автоматы новенькие. Винтовки, ну живем. Москва про нас поклопотилася. Хлопцы, газета, глядите. Правда. Товарищи, за вчерашний день, ура! Ну, просто не верится. Свежие московские газеты. Боеприпасы, цудоўна, медикаменты. А еще больше, бодай, нам патрэбны словы праўды і надзеі. Яны будуць змагацца разам з намі і дапамагаць нам. Сёння ж сувязныя доставяць частку газет нашым падпольшчыкам у суседнія вёскі. Так што навіны з вялікай зямлі і словы Масквы будуць ведаць сотні людзей. Товарищ командир, карлики! Моя группа была обстреляна по дороге на Уволоке. Вертались мы с боевого задания, и раптом кулеметная чарга. Бой не приняли, а дошли. Тихо. Ну, такой глухомани карники. Ну? Вы просочили, куды они рухаются? Так точно. Покажите на карте, где вас обстреляли. Так. О, вот тут. Яны стреляли с перелеска. Мы отошли, прымать бой было невыгодно, открытое поле. Ну, потым вели на назиранне. Их порядком сотни-две будет. А куды накіроўваюцца? Думаю, пакуль на Уволоке. Так. А чаму именно на Уволоке? Ну, у іх колесаў шмат, а с колесами там толькі на Уволоке проедешь. Уволокаў ім не мінуць. Рабаваць едуць, вядома. Як той раз, а, Лучко? Узняць па трывозе першы ўзвод. Ваша задача — спыніць карнікаў, не ўвязваючыся ў доўгі бой. Трэба біць іх у кароткіх сутычках, ударыць і знікнуць, як знікае ветер у поле. Вы павінны быць у вёсцы раней за карнікаў. Гэта ваша галоўная задача. Коні у вас надзейныя. Заданне ясна? Ясна. А тым часам мы паспеем падысці да месца бою і ударым з флангаў, з тылу. Ясно! Узвод, рысью, марш! Где же вы были? Где? Калі яны майго сыночка і мужа расстраляли. Яны нас паляць, яны нас расстрэльваюць, а вы па лясах хаваецеся. Эх, спазніліся. Немцы паспелі увайсці ў вёску. Усім залегчы. Адыходзіць нельга, ззаду роўная нізіна. Адно выйсце наперад. Перадайце, падрыхтавацца да атакі. За радзіму! Наперад, партызаны! Гранаты! К бою! Партызаны! На кулямёт! Войцехова паранілі. Камандаванне ўзводам бяру на сябе. Эх, Михаил Васильевич не дажыў. Ежов, Лобоха, да мяне! Прыкрыйце адыход узвода слева. Я застануся ля дарогі. Трэба зацягваць бой, выйграць час для атрада. Выконвайце! Дарога як на далоні. Толькі ці змагу надоўга затрымаць іх тут? Малавата засталося патронаў. Што такое? Нешта гарачае цурчыць у боце. Паранены. Калі ж гэта? Мяне. Куля ці асколак гранаты, што ўзарвалася над кулямётам. Але цяпер гэта ўсё роўна. І перавязку рабіць позна, і бегчы нельга. Трэба прыкрыць адыход узвода. Толькі паспелі хлопцы адысці. Замацавацца на выгадным рубяжы. А ўсё астатняе будзе пасля, калі падыдзе атрад. Огонь! Так, мяняю пазіцыю. Няхай фашысты думаюць, што я тут не адзін. Недзе побач Ержот і Лабоха. Огонь! Апошні патрон і адна граната ў кішэні. Лобоха! Фашисты близко! Регечусь по-своему! Давай так, я стреляю, а ты гранатой! Чакай, Іван, чакай. Няхай сыплюцца ўсе разам, тады і ударам кароткімі чаргамі. Патроны канчаюцца. Колькі ў цябе засталося? Два дыскі. Падрыхтаваліся. Огонь! Гітлераўцы пусціліся на ўцёк. Зямля, якую яны, здавалася, прашылі сакрушальным агнём, спаласавалі разрыўнымі кулямі, заставалася жывой. Яна страляла, яна змагалася, няскораная партызанская зямля. Як Максім Денисенок? Яму лепш, Дмитрий Васильевич. Проста пашанцавала чалавеку. Куля прайшла на вылёт і косць не закранула. Можа, што-небудзь патрэбна, таварыш Антончык? Вы не саромецеся, гаварыце. Ды нічога, думаю, таварыш камандзір. Апрача цішыні, вядома. Пакой і цішыня. Гэта цяпер для раненага вельмі важна. Таварыш камандзір, дазвольце звярнуцца. О, Валечка, Аўдзеева. Так. О, вярнулася. Ну як, дапамог пропуск, калі ішлі на сувязь з Бураком? Усё добра, І не таварыш камандзір. страшна было з ім сустракацца, а? Цяпер і ад сваіх не ведаеш, чаго чакаць. Ды з ім не. Ведаеце, ён адразу мне спадабаўся. Такі вясёлы, гаваркі. А вось калі першага жывога фашыста сустрэла, дык каленкі затрэсліся. Але віду не падала. Ён мне запомніўся на ўсё жыццё. Вочы вадзяніста-блакітныя, нос як яловы сук, а шчокі з-за спіны вытыркаюцца. Гатова была яго на месцы задушыць. Ты будь асцярожней, Валечка. Вось паглядзі. Зусім свежая газета. Ой. Я на хаду ўжо прачытаў яе. Вось зводка Саўінфармбюро. Чытай. Трэба было б пераправіць жыхарам у вёскі. Абавязкова, Валечка, абавязкова. А некалькі экземпляраў «Праўды» даставіць у Бабынічы, дзе фашысцкі гарнізон. Толькі газеты даставім? Не, ёсць і іншая задача. Кто там? Адчыні свае. Мая казачка. Я. Дзе ж прападала? Хіба ты не ведаеш, дзе прападаюць у 20 гадоў? Так, мяне завуць Машай. Ведаю, ведаю. Трывожылася, што так доўга. Хіба проста было праслізнуць міма гэтых гадзюк? З боем пераправілі. Слухай, давай будзем класціся спаць. Трэба добра выспацца, каб выглядзець заўтра вясёлай і прывабнай. Ужо не заўтра, а сёння. Ты падрыхтавала для мяне кавалера? Угу. Кожны дзень чапляецца, калі ты прыйдзеш, гаворыць. Ой, страшна мне, Машка. Аня, у такой справе трэба трымацца спакойна, як гаворыць мой камандзір. Паслухай, а чалавечае ў іх што-небудзь ёсць, а? Кажуць, што яны нібыта да вайны працавалі на льнозаводзе пад Ветрыным. Адседзелі ў турме. Так яно, відаць, і ёсць. Убачыш сама. О, ну, хопіць. Давай спаць. Пераначуеш, болей пачуеш. Паслухай, а можа сходзім? Вывесім праўду дзе-небудзь на плоце, а? Што ж ты маўчыш? Трэба ж такое. Там хоць і цяжка, але людзі пошту атрымліваюць, усё неяк весялей жыць. А тут як сляпы. Так, давай сёння ж вывешу. Ёсць у цэнтры сяла закінуты дом. Дык я там. А табе перачакаць трэба яшчэ дзянёк. Як это? Ну, інакш падазрэнне можа легчы на цябе. А паліцэйскія няхай яшчэ пагуляюць. Гэта на сёння куды важней. По земельце иду, бездорожье вагон. Поехали, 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 поехали. Так, тихо, тихо. Кузьма Петрович. Кузьма Петрович. Опа. Кузьма Петрович. Кузьма Петрович. Петрович. Ну. Кузя. Кузьма. Самая собачья наша служба. Горше 100 разов за каторгу. Немец незадоволенный дрянной работой. А стараешься. Народу не подобается. Хиба не так? А? О. Точно. Точно так, Кузьма Петрович. А, вот именно. Ты же у меня золото. Золото, а не работник. Гляди, яких птушечек смог завербовать для фюрера. А яще есть у тебя на прикмете, а? Птушечки так, есть? Так, Кузьма Петрович. Усяких девчат хапає. Ой, ну что вы таких я... А ось не жадають яны черти со своей вёской расставаться. Одна морока з ними. Что яны тут доброго бачать? Якія толькі причины не знаходзяць? Одной нема з кім бабку покинуть. Другой шкода маму. А третье неимоверно что. Давайте еще по килишку. Что тут мы все об справах, да об справах. Давайте. Дык вы от нас не отставайте. У нас одна дорога. Мне так само мой шеф обещал взять с собой Германию. А что, может, еще сустрэнемся с вами там? Все может быть. Ну, вы, мужчины, выпейте, а нам за вами не погнаться. Вы все же нас с собой не равняете. Ну, поехали. Ну, поехали. Буй. Ага. Буй. Зрадил мне злый мой лёс, полицай загнал, нагадал мне загиб. Чаго ваш сябар так адчайваецца? Можа, непрыемнасці ў яго якія? Усім мне соладка цяпер. Партызаны ў лясах аб'явіліся. Што? Да, кажуць, процьма іх. Ого. А іх мала было. А цяпер буйныя сілы невядома адкуль узяліся. Немцы напалоханыя. Газета «Правда» у гарнізоне аказалася. Газета «Правда». Як яны толькі змаглі зрабіць гэта, ну, аднаму Богу вядома. Ой, ну ці варта за гэтага хвалявацца? Адна газета на такі гарнізон. Ты что, птушка, ты что, вар'ятка, не разумееш сутнасці? Ай, што з табой размаўляць? Немцы разнюхалі, што ў нас пад носам прыжыўся ветрынскі падпольны райком партыі. Ну. Каб яму пуста было. А заварыў усю гэтую кашу гэты з мясцовых, Чабут, яго прозвішча. У іх надзейныя людзі ёсць у вёсцы. Трымаюць сувязь моцна. Ось як яно. Сюды партызаны не сунуцца. Тут гарнізон моцны, а немцы не любяць кепскага суседства. Што яны любяць і што не любяць, аднаму Богу вядома. Нас гэта не датычыць. Разумееце, не О, вы датычыць. што, ап'янелі? Балбочаце нема вядома што. Або нервы падводзяць? Панове, налівайце самагоначку. У ёй толькі можна знайсці уцеху. Ой, залатыя словы. У ёй і ў жанчынах. А дзе ж ваша трэцяя сяброўка? А то выходзіць адна марока, нас трое, а вас двое. А? Абяцала, не прыйшла. Дрэнна, вельмі дрэнна. Жывы пра жывое, думае. Дальбог, цудоўныя дзяўчаткі. Можа, прывядзеш Таню, а? А маці яе адпусціць? А ты не гавары, для якой патрэбы. Скажы, ёсць справа. Я одна баюся. Возьму Машу з сабой. Збірайся, за 3 дамы адсюль жыве. І я з вамі прагуляюся. О. А то яшчэ уцячэце. Нікуды мы не уцячом. Мы не па той сюды прыйшлі. Молодец, молодец. Больш за ўсё я баялася, Дмітрий Васильевич, што пісталет не спрацуе. Ды і не планавалі мы з трыма арганізоўваць гэтую гулянку. Прычапіўся да нас малады такі паліцай з нахабнымі вачыма. Ну, трох пайшлі быццам за Аніной сяброўкай. А калі ён выйшаў сенцам, мы яго і кокнулі. А потым вярнуліся і з тымі двума управіліся, што ў хаце засталіся. У агарод іх. І ўсё. І ўсё. Всё просто. Прабачце. Разбалпаталася я не к добру, пэўна. Вы на мяне ўжо не крыўдуеце, што я так шчыра па ўсім прызнаюся вам. Жаночая слабасць. Нічога, нічога. Дзякую вам, Валя, за выкананае заданне. Адпачывайце пакуль. Я з невялікай групай накіроўваюся ў трохкутнік, дзе дзейнічае некалькі партызанскіх груп. Вярнуся, атрымаеце, Валь, новае заданне. Ну, а пакуль адпачывайце. Шчасліва вам, Дмітрий Васильевич. Таварыш Кухто, раскажыце падрабязней аб партызанскіх групах Трохкутніка. Найбольш буйной і дзеяздольнай сілай з'яўляецца група Жарова. А хто сам Жаров? Гэта псеўданім сяржанта Пятра Кісялёва. Ён прыйшоў сюды з Менскай вобласці з невялікай групай. Зараз яна вырасла і вядзе актыўныя баявыя дзеянні. Так ён за аб'яднанне невялікіх груп? Не, Жараў больш за ўсіх супраць аб'яднання груп Трохкутніка ў адзін боездольны атрад. Чаму? Ну, добра, разбяромся на месцы. Эшалон з боку Полацка. Эх, добра, каб зараз быў зарад тулу. Да не, у нас іншае заданне. Мы павінны без шуму перайсці жалезку. Набліжаецца. Трэба паспець дабрацца да лесу. Паспелі своечасова. А ў лесе цёмна, хоць вока выкалі. Так, ідзём амаль на вобмацак. Эшалончык все роўна хлопчыкі бахнулі. Можа, нашы? Магчыма, і нашы. Можа, там дапамога патрэбна? Давайте падскочым. Сур'ёзная справа. Чуваць заварваецца. А далёка гэта, Андрэй? Ну, пэўна, кіламетры са два. Ой, калі ж мы туды прыедзем, нам не паспець. Хутка віднець пачне. Здаецца, сціхае страляніна. Хто ідзе? А хто пытае? Партызаны. З якога атрада? А вось зараз пакажам, якога атрада. Хто ідзе, пытаю? А ніхто не ідзе. Мы ляжым. Ха. Ну, ляжыце, палежвайце, а калі надакучыць, скажаце. Падніміцеся, будзем знаёміцца. Иосиф Гвоздев, командир специальной подрывной группы из отряда полковника Жарова. Уже и полковника. Сакратар Ветранскага падпольнага райкома партыі. Дык гэта ад вас інструктор прыходзіў. Вось я не помню толькі прозвішча яго, не падкажаце? Ну і хітрун. Петровскі яго прозвішча. А што, не спадабаўся ён вам? Чаму? Спадабаўся. А прозвішча забылі? Да не, цяпер успомніў, сапраўды Петровскі. Хлопцы, уставай, сюды давай. Гэта райкомаўцы, давай. Смялей, смялей, хлопцы. А вы цішэй, цішэй. Дарога недалёка. А навошта? У наш лес гітлераўцам ходу няма, яны нас тут баяцца. Гэта нашы ўладанні. Мы ім у сваіх уладаннях прыкурыць даем. Чулі выбух? Чулі. Эшалон пад адхон пайшоў. А што? Добра было чуваць. О, у нас работа заўсёды такая. І гэты ахнулі разам з масточкам. Вы да нас у лагер? Так, нам трэба сустрэцца з Жаровым. А, добра, тут недалёка. Мы таксама вяртаемся ў лагер. Пайшлі, хлопцы. А разведка? Хнуша, тут немцаў няма. Могуць з'явіцца. Ратуй Божа, у такую рань ды ў лес да нас. Іх ніякім пернікам сюды не заманіш. Вырковскі? Слухаю, товарищ командир. Двух чалавек у разведку. Есть. З вашай групы, таварыш Гвоздзеў, таксама патрэбен чалавек. Ага. Давайте таварыша, які добра ведае акругу. Так, давай, ты пойдзеш, Фёдор. І глядзі па баках, зразумела? Зразумела, не першы раз. Гэта праўду кажуць, што нас аб'ядноўваць будуць? Каго гэта нас? Ну, групы, што тут ёсць. А вы як думаеце? Да мне ўсё роўна. А ўсё ж. Ну, магчыма, і лепей буйны атрад. Але і маленькім ваяваць можна. Не, пэўна, буйны ўсё ж лепей, канешне. А чым, на вашу думку, лепей? Ну, як чым? На жалезку групай добра хадзіць. Тут шмат людзей не патрэбна. А вось калі карнікі навальваюцца, сур'ёзны бой маленькай групай не павядзеш. Тут трэба мець значны атрад. І зброя патрэбна, гэта галоўнае. Нам Пятроўскі гаварыў, што вы сувязь з абкомам партыі маеце і атрымліваеце з-за фронту ўсё, што трэба. Сувязь у нас ёсць. І зброю атрымліваем. Ну, дык якая размова? Адно тут рашэнне, адно аб'яднацца. Там фронт, тут фронт. Вось тады няхай фашысты паскачуць. Жнівень 1942 года. Увечары было бюро райкома, якое абмяркоўвала пытанне аб стварэнні партызанскай брыгады. Брыгада створана. Створаны яе кіруючы цэнтр, штаб. Камандаванне брыгадай бюро райкома усклала на мяне. Гэты давер мяне радуе, а пачуццё вялікай адказнасці за лёс многіх людзей трывожыць. Паўстае шмат самых розных праблем. Сувязь з мясцовым насельніцтвам і дапамога яму, узбраенне атрадаў, забеспячэнне харчам, адзеннем, абуткам, падрыхтоўка раненых да адпраўкі ў тыл, пераабсталяванне нашага аэрадрома, школьная справа, розныя заявы, якія трэба разбіраць і на якія трэба рэагаваць. Некага трэба пахваліць, некага трэба пакараць за дапушчаныя памылкі. Але ж можа памыляцца не толькі той, хто падначалены табе. Можаш памыляцца і ты сам. А між тым настае дажджлівая восень 42-го года, а за ёю прыйдзе і зіма. Товарищ командир, связная с Бабыничу. Кличьте. Есть. Добрый день. Добрый день, Дмитрий Васильевич. Меня уже не познали. Мария Радько, что с тобой? Гэта мяне паліцэйскія так прыхарошылі. З Полацка вярталася да спазнілася ў дарозе. Бізуном білі, гаварылі, каб наступны раз не пазнілася. Прабачце. А цяпер каменданцкі час у Бабынічах увялі. Пасля 7 за ваколіцу нельга выходзіць. Нічога, мы гэты час хутка адменім. Другі час установім і другі час ім адвядзём. Ды яны і самі, відаць, гэта адчуваюць. Пасля на ўліц, нават спяць не распранаючыся. Кожную ноч з кулямётаў паляць. Дазвольце далажыць аб выкананні задання. Да не, навошта ж дакладваць? Проста расказвайце, як там жыццё, што паспелі зрабіць. Ну, ўсё як і дамовіліся. Спачатку план гарнізона. Ён у мяне тут у чаравіку. Вось. Так. Так, вось дарога, злева возера. Кожны дом нанесены. Ну што ж, молодцы. Все выканана дакладна і акуратна. Абазначаны ўсе умацаванні гарнізона. Хто ўсё гэта начарціў? Складалі разам з Кириллом Викторовичем Суворовым і настаўнікам Миколаем Гавриловичем Николаевым. Я памятаю, што правяралі мяне. Кирилл Викторович нічога мне не гаварыў пра тое, што звязаны з вамі, але я здагадвалася. Ну, цяпер вы мне давяраеце? Давяраем. Дзякуй. Я выканую любое заданне і калі трэба. Калі трэба, калі трэба. Жыццё трэба берагчы. Дзень добры, Марыя. Добрый день, Александр Александрович. Сядай, Марыя. Дзякую. Раскажы, калі ласка, як працуе маслазавод у Бабынічах. З маслазаводам? Ха, тут размова адна. Масла нам, заводу агонь, і сёння ж ноч. Мы лічым, што завод пакуль што не трэба знішчаць. Прадукцыю немцы бяруць з завода 2 разы ў месяц. Напярэдадні адпраўкі і трэба прыходзіць, а зараз завод амаль пусты. Слушная заўвага. А як з аховай завода? Там у вас падабраны людзі? Так. Наш чалавек там ёсць. Калі ён будзе ў ахове і прадукцыі на заводзе збярэцца дастаткова, тады паведамім. А дзе сустрэнецца наша група з вамі? Пакажыце на карце. Вось. Тут. Тут. Гэта дарога на Углы. Там хмызняк ля самай дарогі. Сюды прыедзем. У які час? О 12-й гадзіне. А зараз абпаролены гэтую сустрэчу. Ну, можна пакінуць яго ранейшым. Згоден. О, будзьце здаровы. Ну, тады да сустрэчы. Да хуткай сустрэчы ў Бабынічах. А зараз Александр Александрович адвядзе вас у нашу сталоўку. Ах, дзякуй, не трэба. Загад. Загад камандзіра ў нас закон. Прыйдзецца выконваць. Ну, добра. Давайте выканаем. Група Суворова выдатна выканала даручанае заданне. Кожную ноч на дарогах, што вялі з Бабыніч на Ветрына, палалі масты. Вогненны круг усё бліжэй падыходзіў да самага мястэчка. У начным баі забіта 5 фашыстаў і 10 паранена. Бабыніцкі стараста атрымаў загад начальніка гарнізона прыслаць 12 ездавых і добрыя павозкі. Цэлую ноч сядзелі ў засадзе. Гарнізон загадкава маўчаў. Ніводнай ракеты, ніводнага стрэлу. На досведку пасылаем разведчыкаў. Яны вяртаюцца даволі хутка і дакладваюць: гарнізон пусты, оказывается, гітлераўцы пад вечар закончылі пагрузку і рушылі на станцыю. Яшчэ адну ноч сядзець у гарнізоне яны не адважыліся. Товарищи, дозвольте мне, дорогие товарищи, по доручению подпольного Ветринского райкома партии повенчевать вас с вызволением от гитлеровских захопников. А зараз слово нашей партизанской сувязной Марии Радько. И вас, Мария. Мяне цяжка пазнаць, мае дарагія землякі. Але ўсё роўна мяне і ў такім выглядзе у Бабынічах усе ведаюць. Чаму ж не? Сёння урачысты дзень. Цяжка выказаць словамі, як саграе, як падбадзёрвае нашы сэрцы чырвоны сцяг, што лунае зараз у промнях сонца. Гэты чырвоны сцяг будзе доўга вісець над будынкам сельскага савета. Прабач, голубок, што перабіваю тваю гаворку. Вось у чым справа. Жыць нам як? Што, як вы заўтра ад нас пойдзеце, фашысты ж нас паб'юць? Ды сід гэты дзед! Со своими фашистами! Их уже и след простыл! Эй, радоваться мне, бадай, ужо ни к чаму. Я ў свой век ужо адрадаваўся. Але я пра вас жа думаю, пра хлеб думаю. Жыць цяпер нам як, па якому закону? Ну, як гэта па якому закону? Па савецкаму, вядома. Жыць, працаваць, ваяваць з фашыстамі. А з пастаўкамі як быць? Калі гарнізон быў, староста загадваў, хлеб не адвязеш, павесяць на бярозе ля школы. Пашкадуеш жывёлу, расстраляюць. А цяпер як? Няма! Так і паставак няма! Якія пастаўкі ворагу? А пытанне можна? А? Ну, можно, давай. Письмо на фронт можно написать? Ці не? А не дадуць хоть по килограмму соли на кожны двор, га? А як у партизаны записаться, а? Товарищи, забяспечым вас солью. Письма на фронт напишите. Можно, конечно. А все, кто жадае уступить у наши рады, право после митингу тут и сустрэнемся. О! А гэта вам, нашим оборонцам. Только об одном просим. Не пускайте до нас фашистов. О, тут и письмо. Так. Дорогие наши браты и сестры, примите подарунок от комсомольско-молодежной организации села Плиговка. Няхай гэтыя бинты, няхай гэта вата спыніць кроў, што цячэ з вашых ран і загоіць раны. Цёплыя рэчы саграюць у холодную зіму. Жадаем вам хутчэйшага выздараўлення, каб вы разам з усімі патрыётамі нашай радзімы зноў пайшлі біць і дабіваць фашысцкія банды. З камсамольскім прывітаннем, Валя Захаранка. Смирно! Товарищ комбриг, молодое пополнение построено. Вольно! Товарищи, праз 3 дні вы примете партизанскую присягу и будете бить ворога. Мы пераможам не только тому, что полымяна жадаем перамогі и ненавидим войну. Мы пераможам еще и тому, что в наших городах и селах есть вельмі много людей, таких как Валя Захаранка, мужных и отважных. Их миллионы, товарищи, и тому силы наши невычерпные. И у гэтым зарука нашей перамогі. Ура! Herr Obersturmbannführer, schauen Sie mal auf die Karte. Оберштурмбанфюрер, поглядите на карту. 3 месяца назад сюды дислоцировалась ваша часть, и увесь гэты час вы нянчитеся с партизанами. Не можете откинуть их от чыгункі и прорваться в глубину фланга. Обер, мой генерал, район на полдень от участка Полоцк-Дрыса полностью находится в руках организованных, дисциплинованных и военных относинах добро узброенных банд, умело кируемых Мельниковым, Тябутом, Дубовым, Уткиным, Железняком. Силы гэтых банд наличивают самые малые 7000. Генерал, значит, можно мерковать, что при наступлении на Рассонскую зону гэтыя буйные банды проведут контрудар у спину наших доблестных войск. Яны займели наши телефонные аппараты, провод и поміж своими зонами и отрадами наладили надейную сувязь. Апрача того, у них есть и радиосувязь. Молодые эсэсовец, мой генерал, я прымаў удзел у боевой группе Готберга. Мы першие в этой зоне провели операцию под кодовой назвой «Генрих» и пераканаліся в активной бандитской деятельности линии Полоцк-Бюнебург. Генерал, змрочное признание у вас, панове. Могу поведомить, не сегодня, завтра у Ветрина и Фарынова провезем броневые колпаки, прибывают саперные части, будем узводить новые, больше могутные умацаванні. А вы, оберштурмбанфюрер, рыхтуйте гучнагаварыцелі. Трэба спачатку прыціснуць бандытаў агнём, танкамі, самалётамі, і калі застануцца ў жывых і будуць супраціўляцца, дасцё па радыё гэтую аб'яву. Панове, набліжаецца фронт. Тут, на гэтай зямлі, будзе праходзіць лінія фронту, дакладней, абарона нашай доблеснай арміі і левы бераг заходняй Дзвіны, для гэтага вельмі выгадны і зручны рубеж. Малады эсэсавец, мой генерал, генерал, я яшчэ не скончыў. Да нас прыбылі не толькі сапёры, супраць бандытаў рыхтуецца небывалая па сваіх разваротах аперацыя. Трэба прыціснуць іх да чыгункі і знішчыць у трохкутніку Віцебск, Полацк, Круляўшчызна. У аперацыі будуць удзельнічаць палкі СС, асобныя палкі і батальёны шасці ахоўных вайсковых дывізій, паліцэйскія. За гэтымі злучэннямі замацавана больш за сотню танкаў, шмат гармат, мінамётаў, самалёты. Не зайздрошчу я гэтым бандытам. Так што, думаю, аб'ява па радыё наўрад ці спатрэбіцца. Аперацыя, якую даручана правесці групе, вельмі адказная. Штаб брыгады атрымаў данесенне з Полацка. Нашы сувязныя паведамляюць, што на станцыю прыбыў вялікі эшелон з жывой сілай і тэхнікай. Фашысты праводзяць перагрупоўку сваіх сіл, рыхтуючыся да блакады партызанскага краю. Месца прызначэння эшелона невядома. Салдатам забаронена нават выходзіць у горад. У дэпо рыхтуюць два спецыяльныя паравозы. Праз машыніста і дыспетчара удалося ўстанавіць бліжэйшы пункт руху эшелона і час адпраўкі. Эшалон трэба ўзарваць. Павядзе групу Мікалай Павлаў. Палатно зусім блізка. Паспелі. Так, цяпер трэба крыху перачакаць. Прыгледзецца. А вунь вартавыя. Так. Так, трэба пачынаць. Відаць, той самы эшалон, які мы чакаем. Зноў патрулі. Як недарэчы. Нешта вельмі ўжо часта ходзяць яны гэтай ноччу. Няўжо так і будуць стаяць, прапускаючы эшалон. Перапаўзці ў іншае месца мне ўжо не паспець. Трэба нешта рабіць. А што, калі сказіць іх? Не, гарнізон побач пачуюць, узнімуць трывогу і поезд спыняць. Ды і самі патрулі дадуць сігнал машыністу, калі што якое. У іх ракетніца заўсёды ёсць. Што ж рабіць? Володя! Што? Буду мінировать пры падыходзе. Яны не паспеюць ні зняць, ні спыніць. Ты сачы за патрулямі. Калі заўважыць, рубі з аўтамата. Зразумела? Але ж ты не паспееш тады адысці. Ты чуў, што я сказаў? Як толькі яны мяне заўважаць, рубі. Ты не паспееш. Ты чуў, што я сказаў? Добра. Вось яны. Дзве чырвоныя паласы. Усё бліжэй, бліжэй. Цяпер час. Трэба ставіць міну. Асцярожней. Асцярожней, не зачапіць дэтанатар. Як разведка? Прахалоды нам тут не прадбачыцца. Два штурмавыя палкі з Полацка і Ветрына пачнуць наступленне на гэтым тыдні. А куды, невядома? Праз 2 дні ў сераду. Трэба паведаміць пра гэта Лабанку. Аператыўная група павінна ведаць. Яна ўжо ведае. Са штаба раніцай быў пасыльны. Дадзеныя нашай разведкі супадаюць з тымі звесткамі, якія ёсць у штабе опергрупы. Пачынаюцца баі і ў нас. Звяжыце мяне з Бабынічамі. Есть, товарищ комбриг. Так значит, отряд «Большевик» страціў ужо 5 человек. А мсцівец Дмитрий Васильевич страціў ужо 12 чалавек. Кісялёў дакладваў. Загад аператыўнага штаба такі. Пратрымацца як мага больш. Кожны дзень стрымлівання фашыстаў гэта наша перамога. Добрый день, товарищи. Прошу. Добрый день. Все тут. Бачу Цябу, Цадчыкаў, Романаў. Так як же было не собраться, калі ўсіх нас гукнули вы, товарищ Лобанов? Гэта добра, што і ў суровых умовах мы можем жартаваць. А сабраў я вас, таварышы, вось чаму. Прашу бліжэй да карткі ласка. Аператыўная група распрацавала план выхаду з блакіраванай зоны. Як вы ведаеце, асноўныя сілы вораг сцянуў сюды для блакады караваінскіх лясоў. А наша апошняя атака прымусіла фашыстаў яшчэ больш умацаваць там свае пазіцыі. Зараз яны гэтым там і займаюцца. Так вось мы пойдзем на ўсход, уздоўж лініі абароны ворага, будем форсировать Ушачу и ударим фашистам у тыл, вот тут, паміж вёскамі Лутова и Орехова. Якая думка, камбрыгаў? А што гэта дасць? Так як што? Раптоўнасць? А гэта палова поспеху. І не толькі раптоўнасць, таварыш Садчыкаў. Гэта адкрые нам дарогу ў Завячэльскі лес і далей, на поўдзень, у Чашніцкі раён. Прабачце, Владимир Алексеевич, за ноч мы не здолеем прайсці такі шлях. Трэба пакінуць лішнія абозы. Як Раманаў. пакінуць? Пакінуць і схаваць. А жыхарам у лясы і жывёлу там размясціць, і скарб увесь. Іншага выйсця я не бачу, таварышы. Ну, гэта вядома. Пытанні ёсць? Якія пытанні? Ну, тады будем разыходзіць, таварышы. Да пабачэння. Всего доброго. Партызаны Смоленского полка, бригад Тябута и Мельникова, зараз вы знаходзіцеся на грані полного знішчэння. Германская армия преследует вас самолетами, танками и артиллерией. Дальнейшее сопротивление бессенсовое. Переходьте на наш бок. Нямецкае камандаванне гарантуе захаванне вашага жыцця. Вогненнае кольцо замкнулася зноў. Цяпер ужо толькі вакол нас. Прымаем рашэнне на нарадзе камандзіраў выйсці з блакады, зрабіўшы яшчэ адзін прарыў паміж вёскамі Ухвішча і Беразінец. Скрозь кулямёты, мінамёты. Фашысты напагатове, няма выйсця. Якія месцы вы разведалі? Пакажыце на карце. Няма нідзе слабога месца, дзе можна было б прарваць блакаду, дзе днём прарваліся радыёнаўцы, прайсці ўжо нельга. Товарищ Росинский, вы Беразінец ведаеце? Так точно. А Ухвішча? Вельмі добра, товарищ комбриг. Дык вось задача. Пойдзеце з аддзяленнем. Трэба разведаць праходы паміж гэтымі вёскамі. Тут мясцовасць няроўная, зручная для скрытнага перамяшчэння. Ёсць, товарищ комбриг. Выконвайце. Калі мы застанемся да раніцы. Трэба прабівацца, абавязкова прабівацца. А куды? Ты бачыш, што робіцца навокал. Колькі нас тут? Больш за 1000 чалавек. Гасцелаўцы пайшлі з палком Садчыкава. Але да нас далучылася некалькі груп з іншых атрадаў. Ну, з такой сілай да не прабіцца. Праб'емся. Павінны прабіцца. Іншага шляху няма. Вось гэта ўжо размова. А якая з фашыстамі размова? Куля ды граната. Паглядзіце на карту, таварышы. Мне здаецца, што гітлераўцы не чакаюць удару ў гэтым напрамку. Наперадзе Полацк, Дзвіна. Не, думаюць яны, тут партызанам рабіць цяпер няма чаго. А мы ўсё ж паспрабуем. Многіх сваіх таварышаў мы не далічыліся, калі вырываліся з блакады. Потым быў чэрвень 1944 года, дні вызвалення. І кожны раз у такую часіну прыгадваюцца ўсе мае лясныя браты паіменна. Мікалай Гаўрылавіч Нікалаеў, камісар атрада за радзіму. Загінуў смерцю храбрых на поле бою. Михаил Захарович Жданов, разведчик отряда «Мстивец». По-зверску закатаваны фашистами. Миколай Павлов, подрывник отряда «Большевик». Па-геройску загінуў пры выкананні баявога задання. Федор Кулеш, подрывник отряда «Смерть фашизму». Па-геройску загінуў у баі з гітлераўскімі захопнікамі. Няма сярод нас і Дмітрыя Васильевича Цябута. Ды засталася пра яго добрая памяць. Памятаем. Ганарымся сваімі гераічнымі бацькамі і дзядамі ўсе мы жывыя, іх удзячныя сыны і наступнікі. Радыёспектакля «Камбрыг», створанага паводле кнігі ўспамінаў вядомага партызанскага камандзіра Дмітрыя Цябута «Праз агонь». Аўтары інсцэніроўкі Іван Кісялёў і Михаил Пацёмкін, рэжысёр-пастаноўшчык Сергей Гавенко, гукарэжысёры Людмила Латушкіна і Валерый Бяляеў, гукааператары Татьяна Сідарава і Софья Бязлюдава, рэдактар Уладзімир Дзюба. Дзеючыя асобы і выканаўцы. Цябут, Камбрыг, народны артыст СССР Виктор Тарасов. Кухто, артыст Анатоль Жук. Мария Радько, артыстка Алена Унукова. Валя Аўдзеева, артыстка Галина Кухальская. Гвоздзеў, артыст Сергей Журавель. Выркоўскі, артыст Александр Шароў. Лабанок, камандзір аб'яднання Віцебска-Лепельскай зоны, артыст Валерый Анісенко. Романов, артыст Вячеслав Галуза, Садчиков, артыст Николай Кириченко, Ауласенко, артыст Виктор Молчан, Федор, артыст Игорь Фильчанков, Павлов, артыст Олег Сидорчик, Сальников, артыст Сергей Говенко, першы полицейский, заслуженный артыст БССР Виктор Лебедев, другі полицейский, артыст Владимир Корпусь, трэці паліцэйскі артыст Игорь Климович. Стары народны артыст БССР Павел Дубашынскі. Першая жанчына, народная артыстка БССР Марыя Захарэвіч. Другая жанчына, артыстка Алла Фурманова. Першая дзяўчына, артыстка Галина Фёдорова. Другая дзяўчына, артыстка Вольга Шагойка. У астатніх ролях заняты артысты мінскіх тэатраў.